Вітаю, сябра, і запрашаю ў вандроўку, цягам якой мы пазнаёмімся з самым вялікім жуком не толькі Беларусі, але і Еўропы. На галаве ў яго рогі, як у аленя. Так, сёння мы паназіраем за жуком-аленем. Жукі і алені жывуць у дубравах, але ў Беларусі пабачыць іх вельмі складана, бо яны надта рэдкія. Але нам пашанцавала. Вось які прыгажун паўзе па галінцы. Спінка ў жука-аленя прыгожага каштанавага колеру, а на галаве сапраўды быццам бы рогі. Харчуюцца дарослыя жукі сокам дубоў, а іх лярвы развіваюцца ў дрэве цягам 5-6 год. Самкі жукоў-аленяў адрозніваюцца ад самцоў. Яны значна меншага памеру і не маюць рагоў. З канца траўня па сярэдзіну ліпеня адбываюцца бойкі самцоў, якія змагаюцца за самку ды тэрыторыю. Перамагае той, хто здолее падняць праціўніка ўгару і скінуць з дрэва на зямлю. Табе спадабалася гэтая вандроўка? У наступным падарожжы цябе чакае чарговая неверагодная прыгода.